Профілактика сацыяльных паводзін грамадзян у сферы сямейна-бытавых адносін, папярэджанне п'янства і фарміраванне здаровага ладу жыцця сталі асноўным этапам спецыяльнага комплекснага мерапрыемства «Побыт», якое ў гэтыя дні праводзіцца ў Беларусі. За 10 месяцев в дежурные части территориальных органов дел поступило свыше 8,5 тысяч сообщений о семейно-бытовых конфликтах. По результатах их рассмотрения возбуждено 11 уголовных дел по фактам совершения убийств, 25 уголовных дел по фактам совершения умышленных причинения тяжких телесных повреждений, 2 изнасилования. Более 4,5 тысяч семейных агрессоров привлечены к административной ответственности. Основные намаганні супрацоўнікаў міліцыі будуць засяроджаны на выяўленні, пастаноўцы на ўлік і прафілактычным уздзеянні на правапарушальнікаў у бытавой сферы. Основные меры – это правового характера и воспитательно-профилактического характера. К правовым мерам относятся меры административного и уголовного принуждения. Это изоляция правонарушителей, семейных агрессоров в лечебно-трудовой профилактории, это применение к ним административного ареста, ну и в соответствии с законом об основах деятельности по профилактике правонарушений новая мера – защитное предписание. У цэлым жа кожны дзень на пульт дзяжурнага паступае па некалькі дзесяткаў тэлефонных званкоў з просьбай дапамагчы ці разабрацца з хатнімі дэбашырамі і скандалістамі. Складзены нават тыповы сацыяльны партрэт такіх людзей, мужчына ва ўзросце ад 30 до 50 гадоў, які злоўжывае алкаголем і не мае пастаяннага месца працы. У апошні час у гэтую катэгорыю дабавіліся і жанчыны. Не толькі падчас правядзення падобных акцый, а і па меры неабходнасці участковыя бываюць у сем'ях, дзе існуюць праблемы на бытавой глебе. Не понял. Выпивал сегодня зачем? Я не выпивал сегодня. Ну, грамм 250 говоришь. Пивка выпил. Здрасте. О, Господи, может так меня просто зрение плохое, очень так не светить. Здрасте, здрасте. А здесь света нету. Ну нет, в плане том, что не так мне. Здрасте. У нас рейд проводим мы по семьям, которых проходит... Нет, я благополучная семья, не пишите, я живу на Ливаневского, у меня благополучная семья. Не, понятно. Значную дапамогу супрацоўнікам міліцыі ў барацьбе з гэтай праблемай аказваюць і тэрытарыяльныя цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва, дзе створаны пакоі сацыяльнай і псіхалагічнай дапамогі ахвярам сямейна-бытавога насилия. Бывают случаи, когда жена выглядит физически сильнее, чем мужчина, но тем не менее она пасует. Разные причины есть. Но, как правило, это алкогольное опьянение. После работы с психологом, после работы с юристом, они понимают все, вешают все за и против. Но, опять-таки, они понимают тоже, куда они вернутся. Если не оградить их или не работать с агрессором, то результат будет какой? Ну, может быть, скорее всего, она опять к нам придет. Поэтому вот именно работа направлена на то, чтобы во взаимодействии работать с Межведомственным советом, и работа не только с потерпевшим, но и с агрессором, она дает результат. Завершыцца правядзенне аперацыі «Побыт» 16 снежня. Канешне, у глобальным маштабе толькі падобнай акцыі праблему не вырашыць. Але мінімізаваць яе магчыма агульнымі намаганнямі праваахоўных сацыяльных служб і кожнага з нас. Юрый Печур, Тыгран Акопян, тэлерадыёкампанія «Брест».